Вітаю всех, вітаю в Риск. Мы наконец працягваем Kingdom Hearts. О май гад. Гэта здарылось. Зараз бліжэй. Угу. Прабачце за мікрафон. Вось. Карацей, за гэты месяц, што я не стрымала гэтую гульню, я заходзіла і немного грындзіла. Так что мы тут стали немного наилепшей версией себе. Вось. Но, на жаль, я не дагрындзіла до самой лепшей зброі пакуль. Вось. Но ўсё роўна мы ўжо 70-га ўзроўня. Гэта not bad. Вось. І зараз мы немного пойдзем по сюжэце. Ну, зусім немного. Вось. І потым зноў пойдзем назад на апцыянальных боссаў сакрэтных і будзем з імі маяцца, толькі потым пойдзем на фінал. Вось такі планы. Так приємно їх виносять просто з двох. Вітаю, фейкмен Дрейк. Ён заспавнився. Друзі, тут є ось такі ось таємні вороги. Докладно гэтага можна толькі гэтым заклёнам спуніць і толькі потым дамажыць. А, их тут двое. Ну, нам кранты. Где другие?
Один. Heal. Не ты, ну ладно. Нет, гэта гульня старая 2003 года. Ну, гэта і рэмастер, но у рэмастере ўсё роўна не зарабілі налады гуку увогуле. Так што я выбачаюсь. За тое, што мяне будзе дрэнна чуць. This is it. Come on. Defense. Heal. This is it. This is it. Come on. Come on. Атрымалі Омега Артс Армлет. Now let's go and seal that big keyhole. Sora, you did it. Ой, ну там, карацей, свідра, на которую трэба зачыніць, каб выратаваць гэты свет. І тут зараз Леон, Эйриф і Юфі да нас прыйшлі. Што вы тут робіце? Мы ў карабле Сіда сюды прыляцелі. Гэта наш дзіцячы дом, наш арыгінальны свет. Мы хацелі пабачыць яго зноў. Ён у вельмі дрэнным стане. Я хваляваўся за гэта. Было так раней мірна тут. Не хвалюйся, калі мы пераможам Ансіма, усё павярнецца назад. Вось. У тым ліку і твой востраў. Сапраўды. Но гэта таксама значыць, што мы развітаемся. Калі ты выратуеш свет, і яны павярнуцца, і зноў будзем мы все раздзелены, размежаваны. Ну, все павярнуцца туды, адкуль яны. Ну я ж змагу нагамі карабле да вас летаць? Не, гэта не так усё проста. Перад усім гэтым ты ж не ведаў пра існаванне іншых сусветаў, так? Таму што кожны сусвет быў ізаліраваны. Карацей, яны былі раздзелены, і нельга было б паміж імі перамяшчацца. Хартлесы гэтыя муры знеслі. Но калі сусветы павярнуцца, таксама і муры павярнуцца. І гэта значыць, што гумі караблі ўжо будуць бесполезны. Так ты маеш на ўвазе, што мы ніколі...
We may never meet again, but Мы we'll ніколі never больш forget не each other. сустрэнемся, но мы ніколі No не matter забудзем where адзін we аднаго. are, our hearts will bring us together again. Нашы сердца нас Besides, I couldn't заўсёды forget будуць you, even if I wanted to. нас заўсёды What's that будуць supposed адзін to да mean? аднаго павязаны. Юфі такая, я нават калі б хацела б Come цябе не and pull забыла. the keyhole. Сора, нам Сора. трэба ісці. Good luck. Сора, удачи. Дзякуй, Сора. Думаю, цемра пачала... Думаю, мы пачалі аслабляць цемру. Но я адчуваю, што вельмі моцная цемра дзесьці збіраецца. Гэта сердце цемры. Магчыма, туды Ансам і збег. Тады мы полетим туды на гуме корабле и за Ансамом, и за бессердечным разберемся. Два в одном. Добрый отказ майстер Кейблейда. Мы прапануем тебе вось нашу моц, каб дапамагчы тебе у Файра. Яны заапгрэйдзілі мне эту заклён в огня, Fire, да, фаеры. Сора, твоя храбрость может повернуть наши светы. Калі цемры не стане, все павінна повернуться у свой оригинальный стан, и Кайли повернется на востров. Магчыма, и ты павінен таксама. Я не могу повернуться, пока я не знайду Рику и короля Нитки. Ну что? О, нам сказали, что у Колизея зараз новый контент доступен, новое спаборніцтва. Вітаю, Люсі. Ну, а мы спачатку мы яшчэ тут у Бастіоне не знайшлі одну рэч. Ну, один коллектаблс. Ён выглядае... Як ён выглядае? Журнал. Вось гэтыя Трініці. Нам патрэбна яшчэ 2 сініх Трініці. І я ўжо знайшла, я ведаю, дзе яны. Вось. Так што мы зараз хутенька тут пройдзем.
Ну вось одна. Так, так. Перстёнок. Тебе патрэбна гэта прачытаць, што вось астатнія справаздачы Ансима, Малефісента, мабыць, яго збірала гэтыя старонкі. Старонка 2, 4, 6, 10. Ансим знік, калі свет паглынула цемра. Все думалі, што ён памер, захищая свет от Хартлісаў, но ён быў тым, хто іх сюды выклікаў. Ну што, будзем чытаць? О, дарэчы, все. Ну, вось эксперименты, достать цемру з сэрца чалавека, культываваць яе у чыстае сердце, падавіць і узмацаваць цемру унутры. Но в выніку эксперимента сердца тестовых испытуемых коллапс знішчылись нават тыя самымі моцнымі сэрцамі, якія ж яны хрупкія.
Я спрабаваў іх залікаваць, но нічога не ўдалось. I can find this one. Тых, хто сэрца гэтых бессердечных, карацей, людзі, я іх схаваў пад замкам. І калі я зноў, праз нейкі час і пайшоў іх наведаць, што я пабачыў кое-што дзіўнае, істот, якія выглядалі, як быццам яны нарадзіліся ў цемры. Што гэта? Яны елі ў іх розум. Могуць ли яны быць теми ценямі? Тых, хто страціў сваё сердце ў маіх эксперыментах. Гэты цені, якія пад замкам. Хто яны? Гэта, мабыць, інкарнацыя самой цемры або штосьці увогуле за маім уяўленнем. Все веды, якія ў мяне ёсць, не даюць мне адказа на гэта пытанне. У іх няма эмоцый. І такой, як добра, што ў мяне так багата іспытуемых. Но яны там пад замкам множацца. Нават зараз, калі я пішу гэтую справаздачу, ім усё роўна патрэбна імя, тыя без сярдец, я назову іх бессердечнымі або хартлесамі. Яны групкамі з'яўляюцца і множацца вельмі хутка. Я даў ім і жывыя пробы, і нежывыя. Яны адказваюць толькі на жывыя. І яны множацца, калі яны паглынаюць штосьці, жывых істот. А іх жертва, іх ахвяра проста знікае без следа. Мне здаецца, што хартлесы забіраюць сердца, яны нарадзілись ад тых, у каго іх няма, і таму яны прагнуць сердца жывых. Hearts taken by Heartless Become. І сердца, якія забралі хартлесы, самі становяцца хартлесамі. Но у мяне няма доказаў, но я ўпэўненая ў сваёй гіпотэзе. Я таксама буду вывучаць іх паводзіны. Хоць у іх і няма эмоцый, здаецца, што ў них є розум. Як з імі камуніцаваць? Я толькі што падумаў. Мабыць, гэта цемра у сэрцах людзей сябе маніфеставала. Окей. Масіўнае ядро энергіі ляжыць за гэтай двер'ю, якую шукаюць хартлесы. Гэта іх ультыматыўная мэта. На што гэта за энергія? У мяне є гіпотэза.
так як хардлісы палююць на сэрца іншых, яны так прагнуць гэта ядро энергіі. Так што магчыма, гэта і є сэрца, толькі не проста сэрца, а сэрца гэтага свету. Ніякіх доказаў. Я адчуваю яго моцную энергію, і я ўпэўнены, што гэта сэрца гэтага свету. Хартлісы намагаюцца забраць сэрца не толькі ў жывых, но і у самого света. На што яны потым хацяць з імі зрабіць гэтым сэрцам. 10. Таксама як і у людзей, у светаў таксама є сэрца. Тое ж самае можна сказаць пра зоркі ў небе. Глыбако ў кожным свеце є дзверь да яго сэрца. Хартлісы прагнуць гэтыя сэрца, народжаныя з зямры чалавечых сярдзец, яны шукаюць і хочуць павярнуцца да вялікага сэрца. Так, гэта яно. Хартлісы узнікаюць з сэрцаў людзей і таксама як цемра. З'яўляецца ли ядро свету сэрцам з'яўляецца ли ядро свету сэрцам да свету хартлісаў? Я буду шукаць адказы, і я стану всеведуючым. Гэта мой шлях. Мне трэба знайсці валодара Кейблейда, ключа меча і прынцэс. Маё цела ўжо вельмі старое для такога падарожжа, но я павінен гэта зрабіць. Я яго адброшу і скокну ў цемру. Гэта быў замак Ансама. Яго все паважалі, но цемра яго паглынула, ён пачаў эксперыментаваць на людзях, на іх сэрцах. І для такога для такога мудрага чалавека столькі пакутаў і руіны, разрухі. Для чаго гэта ўсё? Зараз немного далей полетим по сюжете.
Ладно. Буду осторожна. Конец света. Або конец света. Gorge, is that all that's left of the worlds taken by the Heartless? Божечки, это все, что Those worlds will be залишается от restored if we света, beat Ansem, right? яких поглянуть тембра. But Мы же все if we поверим, do коли beat мы him, переможем and Энсима. all these worlds become restored and disconnected, what's gonna happen to this place? And to us? Но коли мы його переможем, що стане з нами, з This гэтым is a месцем? Heartless world, so maybe it'll Ну гэта ж just свет disappear. Хартлісаў. Мабыць, ён проста знікне. But no worries. Ну не Even if this хвалюемся. place goes poof, our hearts ain't going nowhere. Нават калі гэтага I'm света sure не we'll find стане, our pals наше again. сэрца Yep, I кудысьці, just know that we ну, will. не знікнуць, кудысьці яны пойдуць. І мы заўсёды знойдзем Yeah, шлях you're адзін да right. аднаго. Так, ты прав. I'll return this. Я паверну promise. яго. Я абяцаў. Ховацца на усялякі выпадак. Тут небачныя муры, окей. Это была пастка. Гарний камінчик. Мега-селі.
калі б я не пракашалась, то гэта быў бы зараз ваншот. Міфріл. О, гэта добра. А вы з кансолі стрыміце? Так, з кансолі. Люсі, я ведаю, но як я ўжо распавядала, у гэтай гульні няма налады гучнасці. Так што я зараз буду намагацца грамчэй гаварыць, або я не ведаю. Гаварыць, калі тут нічога не адбываецца. Ну, не, я разумею, калі я яе стрымала. Давно. Месяц точно пройшоў. Но зато тут добрая музыка. Вы тут послухайте. Новая билка. Мы прокачали уровень. Гарний каменчик знову. Ну, тут щось добре повинно бути. Котедж. О, Гейл, гэта добра. Нам гэта... Эй. Нам гэта будзе патрэбна, калі мы будзем крафціць ультыматыўную зброю. Так, ну раз у нас тут і обілки, і айтеми, зараз я хутенько ось так зробім і... Калі мы глядзелі укаранелыя, таксама з кансолі? Не, гэта я магу з ноутбука рабіць. Гэта і там у які-небудзь індзі, напрыклад, у Дрэдж мы гулялі з ноутбука. І абілка ж новая яшчэ. О, R Combo Plus, гэта добра. У нас будзе яшчэ адзін удар у камбе гэтай. У комбо в паветры. This is it! Come on! Heal! This should help.
Не дайте ему так вставать. Як добра, што я перакачалась, божухна. Мы бы так бы зараз на гэтым сидзелі, на гэтых боссах бесконечных. Фу. Не было кансолі, наогул не разумею, що там і як робіцца, было цікава. Можна таксама глядзець відео. Можна просто нельга стрыміць. То бок я нават з кансолі зараз не магу пастрыміць інтэрфейс кансолі. Выйсці ў наладаваць, гэта все, я могу вам толькі гульню паказваць і ўсё. І больш таго, некаторыя распрацоўшчыкі могуць нават блакаваць некаторыя моманты, некаторыя кат-сцэны для стрымінгу. Вось. І стрымінгу просто захопу, ну тут же можна нажаць кнопачку, як на ПК, і захаваць апошнія там паўгадзіны геймплея. Вось. І некаторыя распрацоўшчыкі на такіх самых сваіх гульнях рабілі вось гэты вось блокі і потым здымалі там после нядзелі, чтобы типа нядзелю все, хто там захацеў, прайшлі, а спойлеры ўжо пофіг. Вось. Ну пасля ўжо адчынялі гэта. Ну, конечно, все крупные стримеры стримят праз карту захопу, ну и праз ПК, то бок консоль, карта захопа, и она захоплівае полностью увесь фід консоли, як вот ён ідзе на телек або на монитор. И гэта так, гэта лепей, но у нас карты захопа няма. Цікава, куда гэты Ансам пайшоў, да, магчыма, ён у самым небяспечным тут месцы зараз. Ну, не, Мэндры, калі вось тебе цікава, вось тут є канфігурацыя, і тут є просто геймплейная. Вось локон, таргет лот, камера, вібрацыя, камера X і цяжкасць, і все. Вось гэтыя все налады дакладна гэтай гульні. Так што можаш нават не шукаць. Так, ну не ўніз, магчыма. Но я тады вверх хочу чекнуть, что тут наверху. А як туди трапить? Дональд, у тебя новая зброя? Где? Нет. Найс. Вы серьезно? Не спробувала, то просто питання, без яких ні. Все норм. Ой, я бачу, це жах. Ну, мені не потрібна дрель, мені потрібна зброя. Або якісь ці редкі компоненти для крафту там, наприклад. Було б добре. Сюди.
больш нічога не бачу. Ніякіх скрынь, куфараў, вось гэтага ўсяго. А, є. Ой, як схавана просто. Што гэта? Нічога? Окей. Ну, мне здаецца, больш нічога няма. Ладно. Мы пришли з зелененького, у нас не далей можна. Окей. Ага, штосьці. Знову опціональний бой. Дональд левел апнувся. І Гуфі левел апнувся. Ізумруд маламки або щось таке.
О, бачу. Є. Думали, сховали? Ні. Где моя скрыня? Мне серйозно треба. Там пусто.
Окей. І гэта мне дадало яшчэ адзін ability point, і я магу зараз паставіць або Аркейном, або Рагнарок. Давайте Рагнарок. Тут можем? Не можем летать. Ну ладно. Гуфі. Ну, його і зараз не благі. Залишимо так. Куди мені йти? Максимум тут вправо треба було. Ні, вона зачинена. Мабуть, вниз. Ладно. Мабуть, гэта штосьці добрае, штосьці... О, ура, Винни-Пух. У свеце Винни-Пуха не было ворога, так что тут у нас таксама няма. Мега-эліксір. О, 2 левела укачалі, добра як. Гуфі ўвогуле 3. Ну і зараз буде пекло. Так. Сподіваюсь, всі готові.
якаясьці машына. Тыя, якія былі нараджаны ад сэрца і цемры, лішоныя сардэц, паглынаюць светы і прыносяць з сабой разруху. Здабуць все сэрца і нарадзі адно вялікае сэрца, все сэрца, каб сталі адным, адно сэрца усё ў сябе убірае. Пабудуй лёс або сцвярдзі лёс. Realm. Не свет, а уселенная або уладарства. Kingdom Hearts, Королевство сардэц, Великая цемра запечатана у Великом сердце. Прародзіч або першая цемра. Не, нават не прародзіч цемры, а господи, проджини. Исток цемры. Повернись у вечную цемру. Для всех сэрцаў света гэта адчыне шлях. 7 сардэц, 1 свідравіна, 1 ключ да дзвяры. Дверь до цемры связана 2 ключами. Дверь до цемры, каб зачыніць свет. Ніхто праз яе не праходзіць, акрамя цяней, якія павяртаюцца да цемры. Тыя, хто народжаны ад сэрца і цемры, прагнуць кожнае сэрца, пока дзвер не адчыніцца. Ну, тут тое ж самае. Ну, гэта. Магчыма, тут гэты Ансам і эксперыментаваў на людзях. Ну что, стрибаем. 3, 2, 1. Я не могу с Дональда. Я забыла, як вниз. Як вниз? Як вниз спуститься? Так, я вспомнила.
Калі хто не ведае, гэта дэман, ён з адной з самых першых анімацый Дыснея, там яшчэ до Беласнежкі. Вось. Там кароткаметражка была у 30-х, по-моему, годах, або ў 40-х. Суперглайд. Ой, я хотела поглядеть, а тут ничего. Ну, так, логично. Там штось є. Не, тогда я сверху хочу поглядеть, что сверху. Где это? Прочь. Угу. А там что тут было? Пойдем сюда. Ну, я не повернусь просто, скажу, что зараз провалюсь. Тому мы пойдем поглядим, что там тогда унизе было. Потому что мне цікаво. А, окей. Одно и то же. Два шляха, да. Мабуть, того же, я сподіваюсь. Вітаю. Heal.
Come on! Force! Вітаю, я співгосподар. Come on! See ya! Come on! Force! Heal! Force! Come on! Приклад Dark Souls. Ну так. Ти ж не бачив босів, я так тобі скажу. Ну, гэта насамрэч, я говорю, я у перапынку паміж стрымамі зараз раскачалась, і потому я зараз гэтых мобаў хутка выношу. А так, тут было б вельмі цяжка, калі б я на там быў узроўні прыцягнула, на якім я скончыла апошні стрым. Ну, по-моему, гэта максимум, куды мы можем пройсці, потому что за гэтым ужо поинт невозврата, а мы ж хотим зараз на таемных боссов поглядеть, так что мы летим. Наприклад, у Колізей. Хоча, насамрэч, трэба зараз... Ну, ладно. Гэта Колізей Геркулеса. Мы тут уже скончили основную линию, но у нас тут кое-что может быть бонусное. Спаборніцтва Аіда. Яго у нас не было раней. А спочатку ми, як звичайно, волни ворога перемагаємо. Ну, тогда что сказать? Глядите на Гуфи. Ну, тут просто такая босса уже ничего не засталось. Сюжет весь, большая частка уже прошла.
Heal! Not bad, huh? Вельмі. Ой, я не пам'ятаю, що з ним робити, як його перемагати. А, я вспомнила, його не перемагати. Їм треба жемплювати, ну ладно. Юфи. Come and get it. Is that supposed to hurt? This is it! Take that! This should help. Шит Генджи отримав Гуфі. Окей. Ну, зато зараз ще більше прокачаємося. З червоним першим розібратися, а то він проблемний. Вітаю, давно не бачились. Take that! Come on! Heal! This is it! This is it! This is it! О, вот льда Близзара заапгрейдилась на Близзагу Несс.
That's the power of the Keyblade. Wind. Heal. Come on. That's the power of the Keyblade. У меня сканчивается мана, я, по-моему, не поставила себе никаких зелий. Все, не чекайте его. Берем такой. Ну, так, ладно. Goofy. Nothing to it. Зараз поглядим, листокнется ли, коли ви зараз поміж раундами. Не листокнется, блин. Ладно. Ой, вот это ты, блин, хамелеон. Странно, что в них не падают предметы. И ХП, и мана, и здоровье. Not bad, huh? Босс? Босс. Давайте, кто вот Цербер. Окей, not bad, Цербер. Бежим, бежим. Come on! Мы перекачаны, мы это сможем. Хватит порхаться. Один меня потрапляет, что это маневр, мне кажется. Давайте. Nothing to it.
Ага. Найс. Nothing to it. Каб не шипала є гэты ж тонікі або ласьёны реальные антибактериальные, які супаковывают шкуру. Come on! Come on! Take that! Not bad, huh? This should help. Nothing to it. Come on! Ну, гэта дрэнна насамрэч. Так, трымайся. Калі ты после еш чымсьці спиртавым, то бок, магчыма, у тебя тонік або ласьён са спиртам. Можна замяніць нават самае таннае, гэта ў аптэке хлоргексидин. Вось. Ён як вадзічка, ён не шыпле, но таксама ім абрабатваюць раны, вось гэта і всё. І можна. Вось, адзінае, што ён увогуле не звалошняе, не звалохвае скуру, то бок трэба яго і пасля крэмікам або там якім-небудзь, ну, звычайным, то бок без спирта. Вось. Ей. Force! Not bad, huh? Клауд или... Мы зараз помрем. That's the best you can do? А, у меня... Ну ладно. Heal!
Не, отшипись от меня. It's over. That's the best you can do? Get this. Не. It's over. Ой, як добре, що у мене багато ітерів. Зараз 1 секунд. Угу. Все, повертаємося. А, ну хоч не треба спочатку все починати. Угу. Нормально. Треба було... Ну ладно. Як є, так є. Магія. Not bad, huh? Come on! Come on!
Такімі тэмпамі мы хутка да 80-га ўзроўня дакачаемся. Гэта вельмі добра будзе. Вось. Фух, так, собрались. It's over! That's the best you can do? Я ж тебе блокую, боже. Чтобы его добить, покуль я не скастовал свой этот велизарный меч. Come on, give me your best shot. It's over! Нет. It's over! Так, минус один. Я ж тебе... Блокую. Все, иди. Лайнхард. Новый Кейблейд.
Маланка просто... Take that! Not bad, huh? Босс был... Yo, hey, how you doing, everybody? Yeah, got a minute? Hades, Lord of the Dead, nice to see you. Hey, guess what? I got a place for you down under! О май гад. Ай. Take that! Feel the heat. Hey, you having fun yet? That's it. Deep freeze! That's it. Come on! That's it. Here! Feel the heat. Hey, you having fun yet? That's all you got? Take that. О, мы его стопнули. Нет. Heal! Wind! Feel the heat. Hey, you having fun yet? That's it. Yeah. Feel the heat. Hey, you having fun yet? That's it. Нет. This isn't happening. Ой, ну так, что-то я занадто перекачалась. Ну ладно. Hey, what are you doing? Stop! Hey guys, get away from me! Oh, come on! Моц Зор, Гравира заобразилась на Гравигу и новая задача Ансена. И мы идем далее. Heal! Take that!
Heal! Нет. Heal! Нормально. Вітаю, Фронік, добре. Что? Ну, не дальше. Thunder! Ой. Fire! Fire! А, нічого. Дякую. Звичайно, я не дропать, что ну, это колизей, и тут им дропать ничего нельзя, там такие тут просто так. Боже, на две гэты почему? Ну ладно. Почему ты не... А, окей. Heal! Take that! Цікаво, у нас тут волни у волнах. Ну, тобок. Це так, якби, раунди.
стан камню. Где що з собою робити? Не падать. Just sit. Come on. Не. Just sit. Треба гэта яго повне або повне. Окей, я хвилювала, що зараз ще й іншу голову треба буде забивать. Я веду, что за гэтага босса больше всего дают не хп, а экспириенс опыта. То бок, коли хочешь гэта. Ну, типа грынд вось гэтай на коллизии. Коли повторяешь много раз вось гэтай 10 матчаў апошні і We're the champs. ура! Мы чемпионы. И забиваешь гэтага босса много раз, то типа можно до 100-го уровня прокачаться. Ну, мы пока не будем. Кости Тринити лимит, что это? Трежер магнит. Ну, мне не треба берсерк. Я бы лівбрейсера взяла, щиро кажучи. Ладно. Пока что так, а коли буде яшчэ 3 поінта, то возьмем. У Дональда нічого нового нема, у Гуфі так само нема. Ну, можно старое что-нибудь выучить. Ну, не выучить, а поставить. Дренний. Так. Наколькі я ведаю, тут зараз яшчэ кое-што адчынілось. Ну, давайте так. Давайте у першие пытальники пойдем. Титан лёду. Ой, я не поставила фаеру. А, ядно, я без того буду в Гуфе. Почему я не могу его конкурсовать? Окей. Хутенько. Так. Мне треба фаер. Вон. Золотый матч. Ну, давайте.
О! Можно. See ya! Heal! Fire! Не могу. Заблоковать. This should help. This should help. Heal! Наш. Не ведаю, що з ним робити. Як його дамажити? Ну, самонал нема. А, я не нашла. Хм. Питання великое. Що робити? Тут у меня все стоит. Я почитала. Я почитала, що я роблю не так. І... Караці, гэты босс, ён палепшае сваю моц, калі ты бар'ер кастуеш, так што ніякіх бар'ераў. Вось. Тыц, эликсиры.
Карацей, гэта будзе цікава. Гэта босс. Lightning Fire. Ну, 20%, як я бачу, гэта тут максимум, так что... Ну, ось так хай буде. Ну, що-то трималось. Нет! Давай, пожалуйста. Ой! Блин. Нет!
This should help. Heal. This should help. Heal. Ребята.
Heal! Не. Чё ты не похилила? Боже хны. І гэта яшчэ было перакачана на яго, і ён мяне не выносіў вушечку. О, так ему. Утек, блин. Take that! Новый Keyblade. Diamond Dust. Ось так він виглядає, морозненький. Ну, мы зараз зазирнем просто яшчэ одним глазом просто, что там далей. Ну, я-то ведаю, что там далей, но вы не ведаете. Так что вы так само поглядите. Только мы заховаемся, конечно же. 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . . . 。 . . 。 . . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。
Вось гэтае вось. Што вось гэтае вось? Ну все, Сора. Готовься к погребению. Тара, Тара, Тара. Да, я ошибалась. Это для... Я хоть один удар по ему не смогу. Нет, не смогу провести. Вроде я его ударила, но ничего не отбылось. Ну нам пакуль сюды рано яшчэ. Вось. Пойдзем потым, мабыць, павернёмся на ўзроўні 99-м. Вось. Так. Мне здаецца, нам сюды яшчэ рано. Ну, пакуль сюды слётаем, паглядзім, што у нас тут. Не паглядзім, а нам трэба яшчэ сабраць апошнюю трыніцу. Гэта такая сіняя штучка. А, дарэчы, тут яшчэ є таемны вораг. Цікава, ён у нас зараз заспавніцца? Так, заспавніцца. Таемныя ворагі, гэта тут є ворагі, якіх трэба там либо перамагаць з умовамі, карацей. Кого-то там толькі трэба спачатку заклёнамі, кого-то там нельга там атакаваць, калі ён там робіць штосьці. Гэтыя ворагі зараз заспаўняцца. Пасля вось гэтай вайны. І ім нельга даваць сабе атакаваць, таму што тады яны знікнуць і не дропнуць лут, што нам трэба для таго, каб скрафціць самую лепшую зброю, а потом перамагчы вось гэтага сафірота. Так, дамба. І нам зараз дропнулись вельмі добрыя ресурсы з іх. Вось. Зараз мы хуценька збегаем за трініці гэтай. І тут, дарэчы, респаўняцца ворагі. Ну, яны респаўняцца, калі ты
Звычайна, калі ты проста выйдзеш з комнаты і зайдзеш, вось як і зараз мы выйшлі, калі мы павярнемся, то тут или там будуць ворагі. Но дакладна вось гэтыя рэдкі, яны рэспаўняцца толькі калі ты две комнаты абышоў ад іх за две комнаты. То бок зараз можна палічыць, што ўжо ў другой комнаце ад іх. Вось. Ну, нічога добрага нам тут не друкнулось, ну ладно. Зато мы все Тринити знайшлі. Где наш журнал? Угу, вось, Тринити лист, да. Ой, хроники все даны. Новый репорт 8. Няма сумневу, что Хартлисы повязаны з серцами людей. І треба вивчати далі, каб їх мотивацію розуміти і таємниці їх сердець. На початку я зробив девайс, який створяє штучных Хартлисов. Я не згодна з тым, што слон летае. Гэта дамба, трэба глядзець мультик диснеевскі. Восстанавливаючы умовы, пры якіх яны ствараюцца, я павінен іх воспроизвести штучна. Гэты девайс, гэта кульмінацыя всех моих даследаваний, машин, тест гэтай машины позволіў мне паспешна стварыць Хартліса. Гэта можа быць крок да стварання сэрца з нічога. Штучныя і звычайныя Хартлісы, у іх яны паказваюць, яго штучныя паказваюць тыя же трэйты, як і арыгінальныя, тыя же паводзіны. Но пакуль ён будзе трымаць іх раздзельна, проста для гэтага эксперыменту. Я адмечу тых, якіх я стварыў штучна. Протестую методом віда рэчаіснасці. Гаварящая собака або качка цябе адпавядае рэчаіснасці? Змаганне з Аідам, з тытанамі, з цемрай. Вось. Это ўсё рэчаіснасць. По-твойму. На усялякі выпадак зараз яшчэ тут гэтых знайду. Каб у нас точно былі гэтыя рэсурсы, каб сюды не павяртацца, не зараніць вось гэтыя. Вось гэта ўсё. Я говорячи собака. Так. Ну а качка, кто тут качка? Ой, Give me strength. Нет. Gotcha. Я не згодна. Ну, потому что Бриск сам повинен был тады сказать, а так я не сказала. Значит, он не хочет. А у нас все добровольно.
Так, зараз мы повернемся до Траверстауна і паглядзім, што нам трэба ўвогуле яшчэ закрафціць. Ну я яго не асуджаю. Ніхто нікого тут не засуджує. У яго вялікія вушы, Мендрейк. Разумееш? А ты еще говоришь, что гэта врыск сам пачынае сварыцца. Ну каму? Так, робім гэта, робім гэта. Робім гэта, блин. Нам не хапае Dazzling Stone, 1, Stormy Stone, 1 і Dark Matter. То бок нам трэба яшчэ Гейла. 2. Так, еще 2 Гейла. Записывайте. Ну, гэта раней было, зараз новый дзень. Ага, і зараз ты стаў токсиком. Угу. Раней ніколі не было. Угу. Да як пасасуджваць захацелася, што записывать. Карацей, нам зараз трэба вось гэтую фігню скрафціць, для яе нам трэба Dark Matter, яшчэ 2. Каб яшчэ скрафціць 2 Dark Matter, нам трэба вось тут, вось бачыш, другой Гейл, якога ў мяне няма, 1. І ён дропаецца там з аднаго віда ворагаў. Ну, я ведаю, з якога, но, карацей, записывай, гэта галоўнае. 2 Гейла, все запамяталі. 1 Dazzling Stone, я зараз пагляжу, з каго ён дропаецца ўвогуле. Ён дропаецца, бачу. То бок мне трэба павярнуцца ў Неверленд. А Stormy Stone? Ага. Угу. Окей, а гэта што за пачвара? Окей. Ну что, все готовы до Гриндовича? Або мы можем яшчэ пайсці знайсці яшчэ аднаго боса. А, сначала мы зойдем до далматинцаў. До 100 далматинцаў. Ну, тут уже готов, не готов. Вроде на заве лучше. Так что... Мы повернули всех далматинцев. Ну, калі хочаш, мы можам пачаць лічыць.
Только ты так само лечи со мной, а то я собьюсь. И записывать так само будешь. О, аэрога. Разводить можете, не? Хорошо, давай 3 навакенцы. 1, 2, 3. 3 побач з бацьками. Уже 6. 7, 8 унізе. На канапе яшчэ 3, 11. 1 у канапы унізе. 12. Под столом 13. На диване побач со столом яшчэ 2. 15. Так? Потым 16 тут хаваецца, 17 вось тут, вось глядзіць на гэта. На рояле, не на рояле, на піяно яшчэ двое 20, 21. Люсі! Ладно, яшчэ раз пачнем. 3 навакенцы, 1, 2, 3, 3 у бацькоў. 6. 1 на столе, 1 под столом. 7, 8. 3 на канапе. 11. 1 у канапы хочет так само залезть. Где? У тебя вот же є. Тут 3. Вось, бачиш? 1, 2, 3. Ось зараз я нават... Во. Гляди. 3. 3. Так, протягиваем. Так, тут 11, 12 внизе, 13 под столом, 2 на диване, 15, 16 ховается за книжками, 17 глядить на инструмент, на пиано еще двое 19 и 20 вось тут вось. А, еще вот там вось один ховался, 21. Вось, вроде больше никого не бачу тут. Так. Так. 21. Все, первая комната 21. Записали? Дальше, другая комната. Я ну что, в одной комнате все живут? Ты чё? Другая комната. Давай. Смачного тебе рису. Так, идем справа от двери. Вот так вот будем вести. Так, перед дверью. Ладно, не будем гэтага пакуль. Будем вот так по предметам. Зноў, другая комната. 1, 2, 3 вось тут вось у крэсла. У гэтага стола двое. 5. Тут 3. 8. Тут сверху никого нет. Под столом 9. У каминчика 10. Тут 3 у картин 13. На канапе яшчэ 4, 17. Под канапой яшчэ 3. 3. 17 плюс 3, 20. Вось тут двое. 21, 22. И тут внизу 3, сверху 2. 22 плюс 5, 27. Другая комната 27. Записываем. Все сгодны с подликом. Угу. 27. Все сгодны. Далее. Люси. Сам сказал полечите, сам тут. Ну все, коли будет помылка, то сам виноват, сам не глядел. Так. Ну тут один швенделится, з яго пачнем 1. Плюс 3, 4. Вось тут яшчэ двое побач з вином. Ты что за мной бегаешь? Я ж тебе полечить не смогу. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Плюс 3, 9. Плюс 2, 11. Плюс 2, 13. Плюс 3, 16, 17.
18-19 і зараз палічу, колькі там унізе. Гэтага не лічым, якое побач з моімі нагамі. Колькі вас там? Раз, два, 3, 4, 5, 6 унізе. А колькі было до таго, як я пачала лічыць? Колькі? 18, 19, Люсі? Што дзе? Вось до таго, як я пачала пад сталом лічыць, колькі яна лічыла ў ўсіх комнаце? Господи, клип открой я же слух лечила, просто скажи мне. Люси, а от 50 стримов у тебя не сгорает, так? Без жарту. Угу. Ладно, тады будем лічыць, што іх было 18 і плюс яшчэ 6. Гэта 24. Это як з вампіром, які павінен палічыць яшчэ сярняткі маку. Ну, Люсі сам запытаў, і сам тут уже не хоча лічыць са мной. Яны такія круты рэдактары забілі, што мне ГПУ на 120 зяцокаў. А на тэлефоне адчыніць, не? Ладно, все, GTA лишнее. 24 записал? Запиши. Ой, начинаем. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Самое тяжкое. 20, 21, 22, 23, 24, 25, и там еще один, 26. Так, 26. Лишим 26 плюс 24, 50. 50 плюс 27, 77. 77 плюс 21, 98. Ну, яшчэ трох мы згубілі, таму што Люсі не хацеў лічыць. Або, магчыма, яны тут дзесьці хаваюцца. Яны могуць хавацца, напрыклад, за... Мабыць, я... А я гэтага зверху. Ну, я, по-моему, палічыла. Мабыць, за тэлікам адзін. Мабыць, пад чымсьці яшчэ. Ну, Люсі, сам не лічыў, і тут зараз уже будзеш вызнікаць все. Трэба было лічыць. Все, мы выходзім. О, зараз хутенька яшчэ пагрындзім адзін рэсурс. Вельмі рэдкі. Ау. Калі зараз не атрымаецца, будзе дрэнна, ну ладно. Ой, ладно, не будем грызть.
Летим у Неверленд. Так, ставим... Что там надо было ставить? Стоп. Угу. И билка. Все. Ой, я забыла снова поставить на XP. Так. Все, как мы больше качались. А что ты тут робишь? Окей, подмешиваем. О! Отрывалась. Навіть отрымалась с першого разу. Так, ну тут я, по-моему, все собрала. Смачно есть. Come on! Come on! Так, или что, повернемся? Тыц-тыц.
Ставіў рыс, патрэбна не забыць. Што за... А, рыс? Ну так. Гэта фінальны поінт, сейф-поінт, назва яго Final Rest, то бок фінальнае месца адпачынку, або яшчэ пакоя, ну то бок як грэйвьярд, як кладбішча. Вось. Так вось. Wind! Heal! Take that! Heal! Here! Take that! Here! Come on! Come on! Heal! Here! А дзе лут? Мне патрэбен лут. Вітаю, Анна. Нормалёва, мы тут ужо добрый прагрэс зрабілі, позабівалі декалькі босаў. Вось. Ой. Зараз можем яшчэ на босса пайсці, но я хотела тут немного пагрындзіць. Вось. Матэрыялы, каб скрафціць супер зброю, прям самую ультимативную зброю у гульне. Вось. Найлепшая. Come on! This is it! Come on! Ну, пакуль штосьці нічога не дропаецца з ворагу, на жаль.
О! Нам треба ще 2 гейла. Чи не ще один? Це в тебе смужка хп. Так, погляди, у меня амаль 80 уже уровень, або 50. Take that! Stop! Take that! Stop! Ha! Stop! Come on! Stop! Ha! Ha! Heal! Не могу его поймать. This is it! Знал ничего, блин. Эй. Come on! Зараз почитаю, мабуть, ён гэта дропае толькі калі... Та не, у яго просто 35% шанс. Ну, Lucky Strike мне ставить. Ну ладно. Так, ну все гейлы мы собрали, но нам яшчэ трэба один гэты камень, і, по-моему, потым, калі нам адчыніцца крафт ультыматыўнага гэтага кейблейда, нам для яго трэба будзе. Here! Take that! Stop! Не отшибись.
This is it. Чому нічого не дропається з його? Here. Defense. Here. Ha. Ha. Come on. Give me strength. Нифига не Here. хватало. Here. This should help. Stop. This is it. Here. Take that. Stop. Stop. This is it. Что я роблю не так? Еще 430-28 сценок. Ну откуда мне ведать, что ты добро полечил? Мы вот Далматинцев не полечили нормально. Come on. Ты не подлечила. Ну ты ж хотел. Кто хотел, то и повинен был. Не, гляди, у меня же я... У меня же є ось журнал. Нотатник, і там записано, де ми кожного знайшли. Журнал. Ось, 101 далматинець, видиш? 1, 2, 99. Ось, ми знайшли 99. А 100-й і 101 это батька і мать. Ось. Так что все гэта, все честно. Пробачьте за то, что я вас тут чапаю. Микрофон. This is it. Here.
Take that! Ну, вылазь. Stop! Stop! This is it! Here! Take that! Stop! This is it! Stop! Да дропни ты мне что-нибудь. This should go! Wind! Take that! Take that! This is it! Ура! Ну что, полетели и поглядим, трэба ли яшчэ. Яшчэ нам будзе тут повертаться и догруживать его, потому что мне не хочется. Поглядим. Ну, хз, тут багато чого. Так, гэта і гэта. Ура! Мне надо 3 гэтых камня яшчэ. Serenity Power, я думаю, я ведаю, что это. Еще Dark Matter. Lucid Shard. А что у нас такое Lucid Shard? В чем его едят? Lucid Shard гэта не цяжка павінна быць. А вот, потому что мне сколько яшчэ трэба? Яшчэ 2. То бок на гэтую одну у меня є. А на яшчэ одну... Ладно, давайте мы пакуль пойдзем на іншых боссаў, а калі ўжо мы не зможам без гэтай ультыматыўнай зброі, мы пойдзем прыняць. Або пасля гэтага стрыма, калі мы якраз скончым, я ўжо дагрынжу, і ў меня будзе вось ультыматыўная зброя, Ultima Weapon.
Мабыць, Гринджу і Дональду і Гуфі таксама. Ну, хз, но себе точно. Вось. А пакуль. Што мы можам зрабіць? Мы можам пайсці на тых босах, якія ў нас не атрымлівались. І паглядзець, што мы з імі зараз можам зрабіць. Вось. Такі план у нас будзе. Што мне яшчэ тут, дарэчы, трэба? Thunder Gem. Я, по-моему, глядзела ўжо, дзе яго браць. Так, гэта в Атлантиде. Ладно, гэта все цяжка. Але давай лепей падлічым, за сколькі цаглінак складзена печка. Тут легко. Толькі чырвоныя або все чытаюць, лічым. І калі все, то 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 50, не важно, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 60, 70, 79, 73, 74, 5, 76, 77, 78, 79, 80, 81. Больше твоя как раз все. Больше я ничего лечить не буду. Так, ну у нас в Агробаре был тот босс. Это меня просто изнищил. Не, сам лечился. Ну и все. Мы уже улетели. Треба, як щось так ось. Так.
буде. Тиц. Тиц. І вернемся. Ну что, коли хто не пам'ятає, тут у нас таємний босс, який нас знищив. Уже не пам'ятаю, як це працює називається. Ну, зараз будемо вспоминати. Дело? Ходим. Я понял. Давайте. Капец какой-то. Thunder! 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 Here! Ну шо вы? Пошли на босса. Тинкер б'ецца, яна меня пассивно падхілівае. І гэта вельмі добра. І калі мяне заб'юць, то яна... ну, карацей, одна смерть... Можна, карацей, один раз помереть, и она восстановится на весь мир. Так что она вельмі имбовая. Шо несерьезно? Погляди все спробы, и кольки один я на им помирала, и вот
Оверлевел. Спрацаваў. Перші спроби. Ну что ты зараз не побачиш? Потому что с тобой, Люси, ніколи не ведаешь. Яе няма, і мы удзячны японцам, што яны зміласцівілись над намі і просто гэта Зантецукен прорыс. Так, Мэндрейк, не трэба тут все. Калі хочаш, сам забівай яго на першым узроўні без всех гэтых абілак, пліс. Што гэта? Штось цікавае. Все, ладно. Мы зараз тады на іншага боса пойдзем, якой нам точно просто надзере ўсё, што можна надраць. Вось. Я відавочна, як чеснарку з паперы. Ну, я не ведаю, я ніколі на яго не трапляла, на наступнага боса, на якога мы зараз палецім. Гэта, конечно, будзе цікава паглядзець. Що ён там сабе. Я зараз паглядзела ў гайдзе і рэкамендуецца прыцягу ультыматыўную зброю. Або інш, ну, є ще одна інша, яка неблагая, но ультимативна гэта найлепшая. Так, Strike Rate. Ну, гэта мне зараз не патрэбна. Гэта таксама не патрэбна. Не, ты не разумееш. Мы тут уже сустрэлі аднаго, якой просто не даў па сябе ні аднаго удару прайсці на гэтым. І гэта з гэтай пракачкай, так што паглядзім, мабыць, гэта такое же. Спойлеры. Ну ладно. Who are you? Хто ти такой? Я бачу, ти так само And Sam? незвичайний. Якое знайоме ім'я? Ты нагадваеш мне яго. What's that supposed to mean? Што гэта павінна значыць?
перекреститесь. Саски. Это значит, что ты не целый. Ты не сконченный. Дозволь мне. Хто я, так ты, Мендрейк. Протестовать твою моц. Так, обережненько. У него световый меч. Ох, все. Тинкербелл, плиз, допомоги. І световий меч червоний, як у сітка. Дональд отлетел. О, мы его сломали. О, снова сломали. Давайте. Друзі, до його нельга підходити, коли він подкастує, треба на його назад кастувати. Ось є декілька секунд, коли можна провести. Бомба. Не-не-не. Не успела. Не, отшипись! Здесь. Что здесь? Кто-то хочет быть Дарком Молом. Нет. Так, все, Тинклбелл зашла. Так, стой. Нет.
Я не ведаю, што зараз рабіць. Ён не спыняецца, проста не на секунду. Нават не пачаты, не знаю, як іншае, але калі ты у файце мы жа нічога не чуць. Ну, прабач, тут я ўжо распавядала, я не магу нічога зрабіць так. Гэта лайно і всё. Я прагаварыла, што вы бачыце, што яго чырвоны светавой меч, ён як сітх, як Дарт Мол, тут, кароче, туды-сюды. Так што, так. Ну, вось наш на сёння галоўны босс. У меня ж всё стаіць. Тут не стаіць. Ось так вось. Зараз выйду, зайду, каб захаваць лысу такая. А, Keyblade у меня іншы ж был. Так, так. Нормально. Так, спочатку кастуем на себе щит и потом уже вызываем, например, МФБ. Попально. Угу, дякую. Wind! Force! Force! Take that! Force! This is it! Force! This is it! Force! Take that! Wind! Force! Force! This should help. See ya! Force! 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 See ya!
See ya! Wind! Here! See ya! See ya! Окей. Defense! Desist! Force! Wind! Дональд. Похилили. Defense! This should help. Так. Рыс хрустить подлюка. Спадзяюсь, гэтага хопіць. Wind! Give me strength! Force! Force! Defense! Force!
Навошта? This should help. Defend! Force! Тебе что-то не подобается? Force! Force! Take that! Force! Take that! Come on! See ya! See ya! Take that! Come on! Force! This should help. Heal! See ya! Heal! This should help. Defense! Force! This is it! Ha! Force! Force! Here! Heal!